Дзень добры, шановнае панства, вёска Малятичы. А знаходзіцца гэтая вёска ў Крычаўскім раёне Магілёўскай вобласці, былое вялікае княства Літоўскае, а сёння рэспубліка Беларусь. Ну, я вам скажу, што калісьці гэтая вёска звалася не Малятичы, а Малетичы. І ў нашай старажытнай беларускай багатай мове ёсць такое слово «малеці». Ну, гэта значыцца вось дзяцініць, дурэць, гарэзнічаць. Ну і магчыма, што гэту вёсачку калісь і заснавалі вось такія непаседлівыя гарэзы. І суседзі на іх казалі, што вось параслі здарова, глядзі ты, малеюць бы тыя дзеці, вось Малетичы. Ну дык што? Заглянем у гэту вёсачку. Наперад! Вдоль по речушці, вдоль по быстренькой, вдоль по быстренькой, плыве селезень, чи закрыленькой. Гэта вёсачка Малятичы па пісьмовых крыніцах вядома з 1639 года. І на той час тут стаяла 13 хат і пражывала 28 душ мужчынскага полу. Вось. А пра жанчын нічога не напісана. Не, ну па здравым змысле, паважанае панства, жанчыны, канешне, тут павінны былі быць. Ну як без іх, вы што? Ну 28 мужчын, ні адной жанчыны. Гэта ж не мужчынскі манастыр тут быў, я вам скажу. Ну, а чаму не запісалі жанчыну гэты спіс? Я, паважанае панства, сказаць вам не магу. Можа, на жанчыны тут чарніла эканомілі. Ну, хто іх ведае, што іх тады ў галаве было. І на той час, паважанае панства, гэтая вёсачка была дзяржаўнай уласнасцю. Ну, а за гаспадара ў нашай дзяржаве тады быў сын Жыгімонта Вазы, Уладзіслаў Ваза. Ну, ён гэтай вёсачкай як хацеў, так і распараджаўся. Ну, і вось вам скажу, што ўжо ў другі раз гэтая вёска узгадваецца ў летапісах у 1643 годзе. І на той час ужо, у 43 годзе, ужо пазначана, што ў Малятичах быў касцёл святы. Вось, гэтая вёсачка, відаць, была цалкам каталіцкая вёска. Ну, і яна ўжо пазначана ў 1643 годзе не як дзяржаўная маёмасць, а як шляхецкая. Вось, когда толькі невядома, якому такому яснавяльможнаму пану яна тады належала. Ну, а ў 1684 годзе, паважанае панства, Малятичы былі цэнтрам Малятицкай воласці. Ну, і ў Малятичах калісьці, кажуць, жыло вельмі шмат яўрэяў. Ну, асноўным яны тут займаліся гандлем і кравецкім промыслам. Тут жыло шмат краўцу, вось яўрэяў. Ну, на сённяшні дзень тут яшчэ захаваліся ў Малятичах хоць старажытныя яўрэйскія могілкі.
На пачатку 18 стагоддзя Маляцічы атрымліваюць статус мястэчка. Тут у Маляцічах праходзяць кірмашы, а тут жывуць рамесленнікі, гандляры. Ну, але я хочу сказать, пажанае панство, что вось наше месцазнаходжанне геаграфічнае вось Беларусі, оно не заўсёды нам на руку, тому что войны, якія праходзілі частыя, яны праходзілі праз нашу тэрыторыю. І самыя баі ішлі менавіта на нашай тэрыторыі, на тэрыторыі Беларусі. І вось пачатак 18 стагоддзя гэта паўночная вайна. Для кагосьці гэта вайна са шведамі, а для нас гэта грамадзянская вайна. Таму што палова нашай шляхты змагалася на баку шведаў, другая палова змагалася на баку расійскага войска. Ёсць звесткі, пажанае панство, што вось 29 жніўня 1708 года тут каля Маляціч, паміж Маляцічамі і вёскай Добрае, на рэчцы Чорная Натапа адбылася бітва паміж шведскімі войскамі і рускімі войскамі. Ну і кажуць, што тут шведы былі разбіты. І расійскае войска тут ля Маляціч атрымала сваю першую перамогу над шведамі. І расійскі генерал Галіцын за гэтую бітву атрымаў вышэйшую расійскую узнагароду ордэн Андрэя Першазванага. І тут вось яшчэ ёсць гара, якая завецца Шведская гара. Кажуць, што там пахавалі ўсіх забітых шведаў. Ну, а сведка тых мінулых падзей, гэта вось лічыцца гэтая рэчачка Чорная Натапа. Прайшла паўночная вайна, краіна наша паціху пачала адбудоўвацца, ну, але вось праз 50 гадоў пасля паўночнай вайны у 1772 годзе адбыўся першы падзел Рэчы Паспалітай, і Маляцічы ўвайшлі тады ў склад расійскай імперіі. Ну, на той час гэта было такое, простае мястэчка, цэнтр воласці, значыцца, Чэрікаўскага павета Магілёўскай губерніі Расійскай імперіі. Ну, і я вам скажу, што Маляцічы тады трапляюць у рукі да вельмі аднаго хорошага чалавека, дзякуючы якому пра Маляцічы даведаліся не толькі ва ўсёй Расійскай імперіі, але і ва ўсёй Еўропе, амаль. Уладаром Маляціч стаў Станіслаў Іванович Богуш-Сестранцевич. Гістарычная даведка. Богуш-Сестранцевич Станіслаў Іванович нарадзіўся 3 верасня 1731 года у Свіслацкім раёне. Беларускі вучоны, царкоўны дзеяч, літаратар, дзядзька Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча. Вучыўся ва ўніверсітэтах Кёнігсберга, Франкфурта, Амстэрдама, Лондона. З 1773 года біскуп беларускага біскупства. З 1782 года магілёўскі арцыбіскуп. З'яўляўся прыхільнікам ідэй гуманізму і асветніцтва. Спрыяў адкрыццю школ на Беларусі, развіццю кнігавыдавецкай справы, заснаваў магілёўскую друкарню. Абапіраючыся на падтрымку Кацярыны II, процідзейнічаў пашырэнню ўплыву Ватыкана на ўсходзе. Спачуваў паўстанню Тадзеуша Касцюшкі. З 1798 года мітрапаліт усіх рымска-каталіцкіх касцёлаў у Расійскай імперіі. Апекаваўся навукай і сам працаваў у галіне гісторыі, філалогіі, медыцыны. У 1793 годзе выдаў у Магілёве сваю гісторыка-краязнаўчую працу аб заходняй Расіі. Аўтар гісторыі Таўрыды, гісторыі сарматаў і славян. Пісаў вершы, п'есы, казанні. Захапляўся помнікамі старажытнасці. Памёр 1 снежня 1826 года, пахаваны ў Петербургу у пабудаваным ім касцёле святога Станіслава. Лёс у Богуша-Сестранцевіча быў такі, што такога на стагоддзі не знойдзеш. Калі б вось было каму, пра яго можна было зняць такое кіно, такі серыял на серыі 100, а то і болей, якое жыццё ў яго цікавае было.
Я вам скажу, што вось з дзяцінства ён рос вельмі кемлівым хлапцом. Ён нарадзіўся ў нас на Беларусі вось у сям'і кальвіністаў. І, як кажуць яго біёграфы, ён з дзяцінства меў выключную памяць і дар красамоўства. Калі ім было 12 гадоў, памёр ягоны дзядзька. І ён на пахаванні дзядзькі ў 12 гадоў выступіў жалобнай прамовай і ўразіў усіх гэтай прамоваю. І ўся кальвінская абшчына іхняя, ведаючы, што ў яго бацькі няма шмат грошай, сабрала грошы і ўсе разам яго адправілі вучыцца у Кёнігсберг. Сказалі, што з гэтага хлопца нешта будзе. Лёс яго вельмі цікавы. Вось ён пасля вучобы прыехаў да хаты, і бацька паручыў сестранцэвічу паехаць у Кёнігсберг і прадаць жыта, значыць, завесці туды. Ты там, хлопец, вучыўся, там ты лёгка прадасі, усіх ведаеш. Ну, он паехаў у Кёнігсберг і прадаў там, канешне, жыта. Але там, кажуць, яго і абабралі. Укралі яго ўсе грошы. Ну, хаця іншыя кажуць, што сестранцэвіч гэтыя грошы ўсе за жыта, што выручыў, з хлапцамі па вучобе прагуляў у карчомцы ля Балтыйскага мора з дзяўчатамі. Ну, карацей, як было, ніхто не ведае. Значыцца, без грошай да хаты ехаць не хацеў. Ну і наняўся, значыцца, на службу ў прускае войска афіцэрам гусарскага палка. Ну і ў гэтым войску прускім ён стаў такім заядным дуэлянтам. Біўся на дуэлях з усімі. Ну і за гэта яго з войска звольнілі. Пасля прускага войска ён ідзе на службу ў нашае беларускае войска. Ён становіцца капітанам гвардыі войска Вялікага княства Літоўска. І вось ён браў удзел у ваенных дзеяннях і атрымаў раненне. Ну і пасля гэтага ранення ён з войска звольніўся. Ну, якраз тады радзівілы шукалі сабе таленавітага настаўніка. І Богуш Сестранцэвіч ідзе выхоўваць дзетак радзівілаў. І там ён у іх знаёміцца з вельмі прыгожай дзяўчынай з роду радзівілаў. Значыць, якая, ну, абваражыла проста яго сваёй прыгажосцю, сваім розумам. Ну і справа тут ужо пайшла да вяселля. Ну, Богуш Сестранцэвіч, он же быў кальвіністам. Ну, і дзяўчына яму сказала, што калі ты перайдзеш у маю веру з кальвінізма ў каталіцызм, то я выйду тады за цябе замуж. Ну, а што не зробіш для каханай дзяўчыны? Ну, канешне, ён стаў каталіком. Ну, а яна. Вось і вер пасля гэтага дзяўчатам. А яна підманула, і замуж за яго не пайшла. Ну, вось так бывала, калісьці шчырыя каталічкі абарочвалі ў сваю веру хлапцоў. Ну, я вам скажу, што Богуш Сестранцэвіч назад веру мяняць не стаў, паступіў у вышэйшую школу піяру ў Варшаве і стаў духоўнай асобай. Ну, чалавек быў вельмі таленавіты, шмат моў розных ведаў, і па рэкамендацыі Станіслава Аўгуста Панятоўскага ён становіцца віленскім епіскапам. Ён быў узнагароджаны орденам святого Станіслава. Пасля ён быў узнагароджаны орденам Белага Арла, святого Уладзіміра, святой Ганны, шмат розных іншых узнагародын атрымаў. Ну, пра гэта, я скажу, беларуса можна расказваць бясконца. Дык вось пасля падзелу Рэчы Паспалітай Кацярына II Богуш Сестранцэвіча назначае кіраўніком новаўтворанай беларускай каталіцкай епархіі. Ну, ён фактычна узначаліў усю каталіцкую царкву Расійскай імперіі. І вось тут, у Маляцічах, Станіслаў Іванович Богуш Сестранцэвіч будуе сваю рэзідэнцыю. І будуе тут у Маляцічах такую рэзідэнцыю, каб ува ўсіх аж дух заняло. Ён тут будуе дакладную копію сабора святога Пятра, што ў Рыме, толькі ў 32 разы меней. Будаўніцтва ішло па праекце нашага знакамітага беларускага дойліда з Вільні Лаўрэна Гуцевіча. А кіраваў будаўніцтвам тут ягоны вучань Ян Падчашынскі, таксама наш беларускі хлопец з Жырмун. Ну, а будавалі нашы беларускія хлопцы, нашы беларускія майстры з мясцовага матэрыялу. Ну і будаўніцтва ішло 7 гадоў. Касцёл быў збудаваны ў 1794 годзе.
Ну і асвяцілі яго ўжо не так, як у Рыме у гонар святого Петра, а асвяцілі тут касцёл у гонар святого Станіслава. Ну і я скажу, што ўжо не трэба было ехаць у Рым, каб паглядзець на сабор святого Петра. Можна было прыехаць сюды, у Маляцічы, каб паглядзець на гэты цуд архітэктуры. Тут у Маляцічах была летняя рэзідэнцыя мітрапаліта ўсіх касцёлаў Расійскай імперіі. Ну, пазней Богуш Сестранцевіч ён кіраваў і уніяцкімі біскупамі. Ну і на пачатку ён меў такі канфлікт невялічкі з апостальскай сталіцай. Бо ён так трошачкі крытыкаваў дзеянні Ватыкана. Ну і Богуш Сестранцевіч ён хацеў быць так у незалежнасці такой ад папы рымска, ну, у максімальнай незалежнасці. Ну і папа рымскі на пачатку яго не прызнаваў, але пазней прызнаў і дазволіў яму насіць пурпуровае адзенне кардынала. Ну і тут у Маляцічах каля школы пад яблынькай паставілі драўляную скульптуру Станіслава Івановича, зробленую мясцовым дойлідам з Крычава. Тут у Маляцічах у сваёй рэзідэнцыі летняй Станіслав Богуш Сестранцевіч і працаваў, і адпачываў. Дарэчы, вось у Вільні захоўваецца гравюра, пад якой ёсць надпіс «Касцёл святога Станіслава у Маляцічах» на Беларусі. Вось гэта гравюра. Вось так, паважанае панство, выглядаў цуд у Маляцічах архітэктурны, рэзідэнцыя Станіслава Богуша Сестранцевіча. І тут жа, акрамя касцёла, у яго была сядзіба, тут быў шпіталь для бедных, тут была школка для дзетак, тут быў кляштар, дзе жылі манахі-дамініканцы. Ну і Станіслав Богуш Сестранцевіч, ён займаўся не толькі рэлігійнымі справамі, ён яшчэ займаўся вывучэннем старажытнасцяў. Ён збіраў манускрыпты, вывучаў іх. Мітрапаліт-творца пакінуў нам шмат твораў у рукапісах, там у яго і вершы, там ёсць гісторыя народаў, там ёсць шмат пра мову нашую. Ну і там нават ёсць дапаможнік па вырабе піва, а таксама ён вёў дзённік. І вось на вялікі жаль, гэтая ўся яго літаратурная спадчына і па сённяшні дзень невядома, дзе знаходзіцца. Асаблівую вось цікаўнасць выклікае ва ўсіх ягоны рукапісны твор граматыка літоўскай мовы. Ну, гэта значыцца беларускай мовы, бо нас колись называлі літвінамі, Літва. Гэтай працай Богуш Сестранцевіч хацеў паказаць і рускім, і палякам, што мы, беларусы, асобны народ, і ў нас ёсць свая асобная мова, якая адрозніваецца і ад расійскай мовы, і ад польскай мовы. Навукоўцы Богуш Сестранцевіча называюць першым беларускім мовазнаўцам і кажуць, што яго асоба многім нагадвае Францыска Скарыну. Мітрапаліт-творца даводзіўся родным дзядзькам па маці Вінцэнту Дуніну Марцінкевічу. І, магчыма, гэта дзякуючы менавіта дзядзьку Дунін Марцінкевіч пачаў пісаць свае творы па-беларуску. І пражыў Богуш Сестранцевіч 95 гадоў. Апошнія гады свайго жыцця ён жыў у Петербургу, там яго і пахавалі. Ну, а вось Маляцічы яшчэ пры ягоным жыцці сталі уласнасцю вось касцёла. Тут кіравалі манахі-дамініканцы.
Але пасля шляхецкага паўстання 1831 года монахаў-дамініканцаў з Малятіча сюль папрасілі, і касцёл быў перададзены праваслаўнай царкве. Ну і праваслаўныя дакладную копію рымскага сабора святого Петра пачалі ўжо перабудоўваць пад праваслаўную царкву на праваслаўны манер. І тады касцёл вельмі моцна, канешне, змяніўся. Ёсць фотаздымак пачатку 20-го стагоддзя. Вось так ужо выглядала царква. А калі касцёл стаў праваслаўнай царквой, то мясцовых каталікоў пачалі пераводзіць у праваслаўе. І тут, дарэчы, у Маляцічах захаваліся яшчэ старажытныя праваслаўныя могілкі. Но яны часткова захаваліся, і тое, што засталося, не так даўно абнеслі вось агароджай. Пад канец 19 стагоддзя тут, акрамя царквы, была сукнавальня, лячэбніца, вадзяны млын. Ну, а на пачатку 20 стагоддзя тут уже была паштовая станцыя. Ну, і на пачатку 20 стагоддзя мястэчка Маляцічы было такое вялікае мястэчка. У 1909 годзе тут было 110 двароў і пражывала больш за 400 жыхароў. А побач было яшчэ і сяло Маляцічы. Ну, гэта сёння злілося ў адну вёску. І ў селе Маляцічы на пачатку 20 стагоддзя было 55 двароў і пражывала крышку больш за 300 чалавек. У 1917 годзе адбылася кастрычніцкая рэвалюцыя, і да ўлады прыйшлі бальшавікі. Ну і калі яны тут адчулі сябе ў Маляцічах гаспадарамі поўнымі, то яны храм вырашылі знішчыць. Яны не захацелі нават у ім рабіць сельскі клуб, краму, школу, склад, а ўзялі і ў 1934 годзе яго знішчылі. І знішчылі так, што не пакінулі нават каменьчыка. А стаяў той храм якраз вось тут, дзе сёння знаходзіцца мясцовая школа. Нет храма, нет гаспадарчых пабудоў, не засталося тут нават знака. Адзінае, што калі каля школы вядуць нейкія земляныя працы, то выкопваюць вось чалавечыя астанкі, чарапы, косці. Ну, тут калісьці былі каталіцкія могілкі на гэтым месцы. Вось такая, пажана панства, гісторыя гэтага маляціцкага архітэктурнага цуда. Мястэчка Маляцічы, яно заўсёды славілася сваімі майстрамі. І майстры тут жывуць і па сённяшні дзень. Вось мы ў гасцях у мясцовага майстра па вышыўцы, настаўніцы пачатковых класаў Валентины Петроўны. Вось такой справе, як вышыўка, мяне яшчэ ў маленстве вучыла моя матуля. Я таксама стараюся свой талент перадаваць таксама дзеткам сваім, дзеткам, которые прыходзяць да мяне ў школе ў гурток вышывання.
І ось вельмі хачу, каб такое майстэрства, як вышыўка, ткацтва, ніколі не губляла свой сэнс. Ну, вось, паважанае панства, час развітвацца. Так што поспехаў вам, все самае найлепшае і да сустрэчы праз тыдзень. Да пабачэння!